Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 15 студзеня. І далей у эфіры. Крэатыўная хваля ў Гомелі. Абноўленая версія мудрамера ў тэатр беларускай драматургіі. Унікальны фільм-канцэрт да стагоддзя Владзіміра Алоўнікава на «Беларусь-3». Інтэрв'ю з уладальнікам першай нацыянальнай кінапрэміі Беларусі за лепшы серыял. На базе Гомельскага універсітэта імя Францыска Скарыны гэтымі днямі праходзіць творчы фестываль «Крэатыўная хваля». Гэта праект, які па задумцы арганізатараў зможа аб'яднаць творчых і крэатыўных людзей. Ён закранае рознапланавыя напрамкі: малюнак, фатаграфія, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, рамесніцтва, музыка, паэзія, тэатр. Арт-падзея будзе праходзіць у выставачнай зале універсітэта да 18 студзеня. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых корэспандэнтаў. Новае залатое. Выстава Марыты Голубевай таксама прысвечана каляднаму настрою. Тонкія вобразы з гукамі мяцеліцы і пахам імбірных пернікаў у мастацкай галерэі «Бел-арт» на вуліцы Карла Маркса. Жывапіс, батык і арт-аб'екты Марыты Голубевай створаны як канцэптуальныя творы для фарміравання прасторы цёплага і утульнага дамашняга інтэр'еру. Карціны выкананы ў аўтарскай унікальнай тэхніцы з філігранным майстэрствам. Это золотая поталь на холстах. И вот это вот мерцание этой потали, оно как бы и задает вот это вот рождественское настроение. Вот заглавная работа выставки так и называется «Сексуальным золотом горят». Это рождественская ель, и она, так скажем, немножко делает такой посыл к началу прошлого века, потому что на ней видны такие игрушки, достаточно такие старинные, которых сейчас редко где увидишь. Кожная работа на выставе – сінтэз літаратурнага сюжэта і візуальнай формы. Гэта узор тэхналагічных магчымасцяў, шматслойнай фактуры і празрыстага колеру залатой паталі, якая стварае адпаведны настрой. Выстава працягнецца да 19 студзеня. Мастацкі кіраўнік рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі Александр Гарцуеў прэзентуе спектакль «Мудрамер» паводле твора Мікалая Матукоўскага. П'еса пра таленавітага вынаходніка, які прыдумаў прыбор для вымярэння чалавечага інтэлекту, у канцы 80-х была вельмі папулярная і ішла ва ўсіх абласных тэатрах. Чым здзівіць новая версія «Мудрамера» можна будзе даведацца ў РТБД заўтра і паслязаўтра. Праграма «Сота HD» заўтра прапануе оперу Джузеппе Верді «Аіда», якую пакажуць на вялікім экране. Гэтую версію кахання на фоне вайны паміж Егіптам і Эфіопіяй увасобіла рэжысёр Сонні Фрысел. Галоўную ролю выконвае оперная зорка сучаснасці Ганна Нятребка. Разам з ёй на сцэну выйдуць Александр Антоненка і Аніта Рачвінішвілі. На канцэрт харавой музыкі «Ад раства да хрышчэння», што выканаюць калектывы дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 7 горада Мінска, заўтра запрашае Белдзяржфілармонія. Ён адбудзецца ў малой зале імя Рыгора Шырмы. На сцэну выйдуць 6 харавых калектываў. Яны выканаюць апрацоўкі народных песень, а таксама творы беларускіх і замежных калектываў. А тым часам працягваюцца гастролі балетнай трупы Вялікага тэатра Беларусі ў Аўстрыі і Германіі. Артысты прэзентуюць там балеты Чайкоўскага «Лебядзінае возера» і «Шчаўкунок» або яшчэ адна калядная гісторыя. Усяго на найбуйнейшых тэатральных пляцоўках Франкфурта і Брэмена, Гамбурга і Лейпцига, Берліна і Ганновера, Мюнхена і Дортмунда, Зальцбурга і Вены яны адыграюць 33 спектаклі. Вярнуўшыся з заходняй Еўропы, пасля невялікага перапынку, беларускі балет будзе рыхтавацца да гастроляў у Мексіцы. Заўтра дзень нараджэння адзначае народны артыст Беларусі Леанід Захлеўны. Вось ужо амаль 3 дзесяцігоддзі ён кіраўнік аднаго з найбольш яскравых калектываў нашай краіны, ансамбля народнай музыкі «Бяседа». У праграме «Майстры і куміры», што выйдзе ў 11:10, ён разам з вядучай Марынай Драгінай прасочыць творчы шлях ансамбля. А ў 15:55 юбілейны канцэрт ансамбля «Бяседа», што быў запісаны ў 2016 годзе. У музеі майстэрні Заіра Азгура тым часам можна наведаць выставу «Беніямін Басаў у кантэксце і па-за кантэкстам».
Тут прадстаўлены творы шматжанравага жывапісца, вядомага графіка, ілюстратара, удзельніка міжнародных выстаў Веніаміна Басава. Сярэдзіны 60-х гадоў мінулага стагоддзя ён працаваў у Маскве. Гэта першая экспазіцыя праекта «Прыватны сход». У фокусе маскоўскі перыяд творчай біяграфіі мастака, прадстаўлены маляўнічымі і графічнымі творамі. Канцэртная зала «Верхні горад» заўтра прапануе вашай увазе вечар камернай музыкі. На ім будзе прадстаўлена праграма кампазітарскага трыа «Дворжак, Васкс, Рэхтман». Абсалютна розныя творцы, але ўсе яны пісалі музыку для камерных калектываў. Менавіта такі склад будзе на сцэне. Гэта скрыпачка Ірына Кнауэр, віоланчэліст Аляксей Багрынцаў і піяніст Аляксей Собар. Упершыню ў Беларусі ў гэты вечар прагучыць трыа Рэхтмана, прысвечаная памяці Фрэдзі Меркурі. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Рэстаран «Кораль де ла Марэрыя» ў Мадрыдзе працуе больш за 60 гадоў. Гэта месца лічыцца лепшай пляцоўкай фламенка ў Іспаніі. Нядаўна установа атрымала і зорку чырвонага гіда Мішлен. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Табла! Так называюць у Іспаніі пляцоўкі для выканання фламенка. Званне самага знакамітага табла Мадрыда ўжо шмат гадоў захоўвае «Кораль де ла Марэрыя» – сцэна і па сумяшчальніцтве рэстаран. Тут адбыліся лепшыя выступы ў гісторыі фламенка. У гэтых сценах пабывалі лепшыя артысты і лепшая публіка. І гэтую гісторыю трэба працягваць. «Кораль де ла Марэрыя» размясціўся ў самым сэрцы Мадрыда ў 2 кроках ад каралеўскага палаца. Гэты табла – справа сямейная. Яго гаспадыня Бланка дель Рей, удава заснавальніка рэстарана. Яна таксама была вядомай танцоркай фламенка. На гэтай сцэне дэбютавала ў 14 гадоў. Я працягваю справу мужа. Прываджу лепшых танцора фламенка на гэтую сцэну. Для гэтага я наведваю кожны фестываль фламенка ў Іспаніі. У памяшканні поўн змрок. Уся ўвага прыкавана да сцэны. Стук абцасу, прыцмокванне пальцаў пад хвалюючы акампанемент гітары і вакал. Госці сядзяць зусім побач са сцэнай, зараджаючыся энергіяй танца. За вострымі адчуваннямі сюды прыязджаюць многія. Сярод самых знакамітых гасцей былі прэзідэнты ЗША Рональд Рэйган і Рычард Ніксон, акцёры Майкл Дуглас, Ніколь Кідман, Харрісон Форд, футбаліст Пеле, спявачка Мэрайя Кэры і іншыя зоркі. Выступы дапаўняюцца вытанчанай кухняй. Вялікі тэатр Беларусі заўтра запрашае на камерны канцэрт у праграме «Партрэты» Клаўдзія Шульжэнка, песні, якія складалі рэпертуар легендарнай савецкай спявачкі, народнай артысткі СССР Клаўдзіі Шульжэнка. Выканае іх заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сало. За фортепіяна лаўрэат міжнародных конкурсаў Таццяна Іванова. Заўтра спаўняецца 100 год з дня нараджэння аднаго з найбольш вядомых і яскравых кампазітараў нашай краіны, прафесара, народнага артыста БССР Владзіміра Алоўнікава. І з гэтай нагоды заўтра у вячэрнім эфіры «Беларусь-3» можна будзе ўбачыць унікальны фільм-канцэрт «І песня ўзлятае сама» фонду Белтэлерадыёкампаніі. Ён быў запісаны ў 1982 годзе. У фільме не толькі прагучаць лепшыя творы кампазітара, але і можна будзе ўбачыць унікальныя кадры і пачуць голас самога Владзіміра Владзіміровича. Канцэрт выйдзе ў 23:25. Прэм'еру мінулага года заўтра прадстаўляе Гомельскі абласны драматычны тэатр. Псіхалагічную драму Глеба Ганчарова на гомельскую сцэну перанёс заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Владзімір Анісенка. Канец 19 стагоддзя. Пасля 20 год ссылкі зноў збіраюцца разам сябры, удзельнікі паўстання Касцюшкі. І ўсё, каб высветліць, хто здрадзіў іх кіраўніку Каралю Корбут-Крупскаму, якога пакаралі смерцю. І гэта дакладна быў нехта з прысутных. У студзені музей гісторыі беларускага кіно ладзіць рэтраспектыву, прысвечаную 120-годдзю з дня нараджэння амерыканскага акцёра Хамфры Богарта. Заўтра можна будзе ўбачыць стужку 1944 года «Медь або не медь». Гэта
Знятая на хвалю популярности «Касабланки», картина рассказывает историю кахання на фоне эпизода Другой сусветной войны. У яе основе довольно вольная интерпретация романа Хемінгуэя. Хамфрі Богарт тут увасабляе тыповы для сябе вобраз цынічнага авантурыста. Традыцыйна ладзяцца 2 паказы ў дзень. У музеі гісторыі беларускага кіно падоўжаны час працы выставы «Беларускі кінематограф» 1920-30-х гадоў у кінаплакаце. Яна будзе адкрыта для наведвання да 20 студзеня ўключна. Экспазіцыя складаецца з 35 поўнафарматных і поўнакаляровых рэпрынтаў кінаплакатаў да беларускіх фільмаў 1926 да 40-го. Тут адлюстроўваліся асаблівасці савецкага кінаплаката і яго эвалюцыя ў сувязі з пераходам да гукавога кіно. Таксама тут быў прэзентаваны спецыяльны мультымедыйны дадатак, які дапаможа значна ўзбагаціць уяўленне аб экспанатах. У Полацкім краязнаўчым музеі працуе выстава «Яніс Трупуліс. 100 медалёў». Яна праводзіцца ў рамках святкавання стагоддзя незалежнасці Латвійскай Рэспублікі. Член Саюза мастакоў і член Саюза дызайнераў Латвіі мастак-фрылансер Яніс Трупуліс з'яўляецца аўтарам больш за 770 медалёў, частка з якіх прадстаўлена на выставе ў Полацку. Многія яго працы былі ўдастоены самых высокіх узнагарод на міжнародных выставах. Работы Яніса Трупуліса сёння знаходзяцца ў калекцыях 60 музеяў 18 краін свету. Працаваць выстава будзе да 26 студзеня. І яшчэ ў снежні мінулага года ўручылі першую кінапрэмію Беларусі. Лепшым гульнявым серыялам тады прызналі «Ой, мамачкі 2» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Мы павіншавалі рэжысёра Івана Паўлава і пагутарылі з ім пра кіно і пра тое, як гэта здымаць фільм ва ўмовах рэальнага радзільнага дома. Подробности в нашем интервью. Здравствуйте, Иван. Мы поздравляем создателей сериала «Ой, мамочки» с победой в этой номинации по итогам национальной кинопремии. Исполнительница главной роли Вера Полякова посвятила свою работу главврачу роддома номер 7. А кому посвятили эту работу вы? Я посвятил это, наверное, просто какому-то образу женщины. Сначала беременная, потом она рожает. То есть женщины, готовящиеся стать матерью и матерью. Эти женщины, которые были в отделении патологии, иногда вставали, вот в коридор выходят, и как свечение какое-то. Да, какие-то маленькие были проблемы, но они все равно сражались с этими проблемами. И в каждой серии мы пытались сделать, чтобы красивые люди встретились, он и она, и у них родился красивый, здоровый ребенок. То есть все-таки нужен был позитив для наших зрительниц. А зрительницы как раз были те же мамочки, про которых мы снимали. Отношение к родам и материнству во время работы над фильмом как-то вы переосмыслили? Не скажу, что сильно переосмыслил. Я всегда уважал женщин, и у меня уже на тот момент было 2 детей. Поэтому я понимал, что это такое, но добавил очень много в своем уважении к женщинам. А как вы пришли в сериальное производство? У меня до этого был мини-сериал, можно так сказать, «Все, что нам нужно». Там было 4 серии. И я уже немножко вот эту технологию длинного рассказа освоил. Это тяжело, потому что надо долго держать историю в голове, потому что мы же снимаем каждый день порознь, всякие сцены откуда-то. И зрителя держать, и в голове все это держать. У меня в кабинете за мной виселись 8 таких длинных полотен, где были написаны все эпизоды, кто, что, зачем идет. «Ой, мамочки» — это не первая ваша работа с Верой Поляковой. Вот в роли главной героини вы изначально видели эту актрису? Да, авторы сценария, они сказали, что мы когда писали, мы представляли, что это будет Вера. Я абсолютно с ними согласился. Вера на тот момент уже опытная актриса, тем более имеющая 2 детей, понимающая, что это такое. Мы умудрились как-то так быстро все снять, благодаря тому, что главврач нас поверил, что мы не будем мешать. И это ему обещала и Вера Полякова. Мы не входили ни в одну действующую настоящую палату. Все палаты — это был павильон. Кабинет врача, ординаторская. А коридоры внутри, во дворе больницы, это мы в реальном, конечно, снимали. Аккуратно, тихо. Я говорил команду «Мотор! Камера!» И хлопушка делала вот так. Современное кинопроизводство — это еще изучение рейтинга, долей смотрения. Вот после того, как лента вышла,
Насколько она оказалась интересной зрителю? На одном киносайте из 120 проголосовавших оценка была 9,6. То есть десятки поставила 110 зрительниц. Я думаю, что это все-таки женщины посмотрели. Значит, мы правду сказали. И судя по тому, что хорошо российские каналы купили, тоже есть какой-то показатель. Ожидать ли нам продолжения «Мамочек»? Идея продолжения витала в воздухе все время, но сейчас немножко время меняется, немножко меняется ритм, который идет с экрана. Поэтому разговор с авторами сценария о продолжении все-таки идет. С руководством студии мы тоже разговариваем. Поэтому как только возникнет идея, авторы быстро напишут, и мы сделаем. Спасибо, Иван. Еще раз с победой, ждем новых работ. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.